Каляды! Прывітанне, сябры! І сёння мы з вами будзем знаёміцца з калядаваннем. Як гэта рабілі раней, як гэта можна рабіць зараз. І да нас завіталі шыкоўныя госці. Гэта Вікторыя Міхно і гурт «Гуда». Для нашых людзей момант пачатку новага каляндарнага году быў вельмі важным. Бо ў мінулым можна было пакінуць усё, што не падабалася, усё, што не атрымалася, і з новым, з чаканым пайсці далей. Гэты калядны час, святыя крывыя вечары вельмі чакала моладзь, бо менавіта цяпер ужо можна было пасля посту весела бавіцца, можна было танчыць, можна было спяваць, хадзіць з казою, з мядзведзем, можна было цэлую ноч гуляць, і вось бацькі менавіта на такое свята адпускалі на цэлую ноч. Каляды — адно з самых вясёлых, гарэзлівых святаў, дзе гумар быў ва ўсім, і самы вядомы момант, самае вядомае дзейства, якое адбывалася ў часе калядаў, гэта калядаванне, калі вясковая грамада могла перапрануцца, надзець маскі, перавярнуць кажухі поўсцю наверх і пайсці да сваіх суседзяў. Абыходзілі ўсе двары, не абміналі нікога. І калі калядоўшчыкі прыходзілі ў хату, то яны дакладна ведалі, хто зараз будзе перад імі, для каго яны заспяваюць песні. І такія прыходы у сям'ю, яны былі вельмі індывідуальнымі, вельмі вызначанымі. Спявалі для тых, хто быў у гэты час у хаце. Калі была маладая дзяўчына на выданне, то спявалі адмыслова вітальную песню ёй. Калі хлапец малады, ўжо даволі сталы, таксама. І калядоўшчыкаў, безумоўна, вельмі чакалі у кожнай хаце. Лічылася, што калі яны абмінулі, то, ну, значыць, нешта будзе не так, напэўна. Калядная грамада — гэта правадыр альбо дзед, правадыр грамады. Ну, так яго звалі, такі важны мужчына альбо хтосьці такі лідар грамады, так. Каза. Часам у гэтай грамадзе таксама былі мядзведзь. У мядзведзя таксама быў свой правадыр, які даваў розныя заданні, і гэтыя заданні мядзведзь выконваў, што суправаджалася жартамі, смехам і трэба сказаць, спецыфічныя формулы, якія выкарыстоўвалі правадыр медведзя, напрыклад, альбо правадыр казы, яны захаваліся да нашага часу, зафіксаваны, і гэтыя моўныя формулы вельмі такія смачныя, вельмі каштоўныя. Таксама у грамадзе заўсёды быў механоша, таму што дары, якія аддавалі гаспадары хат, іх трэба было несці. І гэта, як правіла, механоша і зорканоша таксама. Зорку давалі несці высокаму, паважанаму, статнаму чалавеку. І ён фактычна вёў за сабою грамаду. Іншыя вясёлыя персанажы — лекар, бусел, таксама часам цыганы прадавалі кабылу і вадзілі яе з сабою. І ўсё гэта быў такі адмысловы карнавал, дзе жартаўлівыя формы, менавіта моўныя канструкцыі перадаваліся ад аднаго пакалення да другога. Гэта былі вельмі спецыфічныя, устойлівыя фразы, і яны смешныя былі і для тых людзей, што жылі 200 гадоў таму, і сёння для нас таксама. Ну а сёння ў горадзе нам вельмі важна павітаць сваіх суседзяў, павіншаваць іх, адчуць вось гэтую еднасць, якая была ўласціва раней кожнаму населенаму пункту і маленькаму гораду, і вёсцы. І нават тыя, хто жыў на хутарах, яны таксама адзін да аднаго прыязджалі. Прыязджалі на санках, прыязджалі з музыкай, з этой весялосцю. І вось гэтае калядаванне, яно не тавала людзей. Яно звязвала іх паміж сабою эмацыйна. Яно дапамагала адчуць нейкую прыязнасць, прыемнасць, адчуванне мілосці да тых, да каго прыходзілі калядоўшчыкі, і, адпаведна, другому боку таксама. А зараз мы трошкі пакажам, як гэта адбывалася, трошачкі падвучым, заспяваем песні, і вы пабачыце, як прыкладна ў агульных рысах можна было бы павіншаваць сёлета вашых дарагіх суседзяў. Першае, з чаго пачыналі каляды, гэта падрыхтоўка. Рыхтаваліся, рабілі калядную зорку, выраблялі самі калядны касцюм. Далей мы павінны з вами развучыць адну ці две песні. Часцей за ўсё гэта была песня да гаспадара ці да гаспадыні. Добры вечар, шчодры вечар усім людзям на ўвесь вечар. А ці дома пан гаспадар, а я знаю, што ён дома, што ён дома не гуляе, чалядоньку даглядае. На ім шуба сабалёва прычаплена калітонька, а ў калітцы у той новай усім госцям па златому. Добры вечар, шчодры вечар усім людзям на ўвесь вечар. А ці дома пані твая, я знаю, яна дома не гуляе, піражочкі расчыняе. Добры вечар, шчодры вечар усім людзям на ўвесь вечар. Мы заходзім у госці і вітаем гаспадароў. Трэба казаць вітальныя словы, жадаць усяго найлепшага, шчасця, дабрабыту і так далей. І мы кажам, ці можна у вас пакалядаваць? Вось гэтае слово. Добры вечар у хату. Мы людзі няпростыя. Ідзем з далёкага краю, з-пад самага раю. Самі ідзем і казу вядзем. Ці дазволіце пакалядаваць? Ці так каляды дасцё? Коляда, бегла колядка, пешком, пешком, гей, коляда. Коляда, несла пирожки, мешком, мешком, гей, коляда. Коляда, дай забегла до Дем'яна, гей, коляда. Коляда, от Дем'яна до Степана, гей, коляда. Коляда, от Степана до Дениса, гей, коляда. Коляда, от Дем'яна куцю топать, гей, коляда. Коляда, а в Степана пироги печуть, гей, коляда. Коляда, от Дем'яна вийшла п'яна, гей, коляда. Коляда, от Дениса вийшла лиса, гей, коляда. І пайшлі нашыя выхады нашых калядных персонажаў. Гэта каза, мядзведзь. І калі выходзіць каза, спяваем песню «Го-го-го каза». Го-го-го, коза живого сера, не ходи, коза же в чистое поле. Го-го-го, коза живого сера, в чистому поле же там жито росте. Го-го-го, коза живого сера, где коза рогом, а там жито стогом. Го-го-го, коза. І напрыканцы песні каза памірае. Трэба ўскрасіць казу, трэба, каб каза ўстала. І механоша ходзіць з мехам, просіць дары, якія даюць гаспадары, і кажа: трэба кусок сала, каб каза ўстала, і так далей. Можна вывучыць гэтыя словы. Ой, што ж гэта зрабілася? Наша козачка ўпала, здохла, прапала. Каб козачку ажывіць, трэба козачку надарыць. Дайце пиражок на рожок, а на хвосток сала кусок. Калі добра адарылі казу, каза ўстае, мы зноў спяваем песню ці граем на інструментах музычных, і ўжо свята. Ну что, козочка, достаткова табе? Га-га-га, коза живого гусера, поклонись, коза, хозяину ноги, шей господине, що подарили. Га-га-га, коза живого гусера. І потым ідзе этап наступных персонажаў. Калі у нас есть жораў, то гэта адны словы. Калі ёсць медведь, медведь выходзіць, яго выводзіць павадыр. Медведь наш вучоны, кіем хрышчоны, вучыўся ў Смаргонскай акадэміі, ведае розныя навукі, паказвае розныя штукі. І просіць мядзведзя, каб ён нешта зімітаваў, паказаў. Пакажы, мядзведь, як там мужыкі ў лазню ходзяць, і як там жанчыны упрыгожваюцца, і так далей. І самае актуальна, можна прасіць мядзведзя, таму што ён скончыў Смаргонскую акадэмію, мае дыпломы і прэміі, каб ён гэта паказваў. Пакажы, Мішка, як дзеці ў школу ідуць. А як вяртаюцца? Ну і, канешне, на развітанне трэба аддзячыць. На новое лето, ради Божа жита, щедрый вечор, богатый вечор. Жито пшеницу, всякую пашницу, щедрый вечор, богатый вечор. Дай тебе, Божа, пане господару, щедрый вечор, богатый вечор. Пиво варите, сыну жените, щедрый вечор, богатый вечор. Горелицу гнате, дачу отдавате, щедрый вечор, богатый вечор. Залезь на поляску, достань колбаску, щедрый вечор, богатый вечор. Стань на драбинку, достань слонинку, щедрый вечор, богатый вечор. Кошечок маку, до того присмаку, щедрый вечор, богатый вечор. Звоночек меду нам на солоду, щедрый вечор, богатый вечор. Ёсць прыклады розных пажаданняў да гаспадароў. Старый год провожаем, новый зачынаем. Збожжа поўныя клеці, павагу ў свеце. Шчасця і долі, а бяды ніколі. Будьте здоровы, як рыжики боровы. Майце торбу грошай і жывіце ў раскошы. Шаноўныя беларусы, са святам вас! Збірайцеся разам, віншуйце адзін аднога, калядуйце, спявайце нашы песні. Мы разам.